Вітанне, мяне завуць Ганна Комар, і сёння мы пагаворым з Дмітрыем Рубінам пра ягоную кніжку паэтычную выпадак. Кніжка выйшла ў выдавецтве Скарына Прэс, гэта беларускае выдавецтва ў Лондоне у 2023 годзе. Дзіма, вітаю цябе. Мы з табой знаёмыя даўно, таму будзем на ты. Я цябе віншую з кнігай. На мой погляд, і не толькі на мой погляд, яна атрымалася вельмі моцная, вельмі крутая, шыкоўная кніга. І табе, і таксама. Табе таксама падабаецца твоя кніга? Табе падабаецца твоя кніга? Мне падабаецца моя творчасць, так як гэта арганічная і лагічная частка, то так зразумела. Класна, гэта гучыць класна, і можам адразу, мне падаецца, плавна тут, пра што мы з табой раней размаўлялі, пра сіндром самазванца, так, і часта бывае такое, што калі выходзіць першая кніжка, а часам нават і не першая, то аўтары, аўтаркі сумняюцца, можа быць, крытычна ставяцца, не ўпэўненая, што гэта добрая кніжка. Я, напрыклад, не была ўпэўнена, што моя кніжка першая была добрая. Мне ўвогуле доўгі час заняла прызнаць, што я паэтка і мае вершы добрыя, ці, не ведаю, вартыя ўвогуле ўвагі, так. Але мне падаецца, гэта класна, што ты цэніш сваю кнігу, што у цябе такое вось стаўленне. У тебе няма синдрома самозванца, правильно я разумею? Ёсць два варыянты. Наогул, калі выпускаеш першы зборнік, наколькі я знаёмы з людзьмі, якія выпускалі, гэта вось першы варыянт, гэта так, это синдром самозванца, а другі варыянт гэта наадварот, калі людзі адчуваюць сябе адразу кімсьці. Вось, то бок ты альбо выпускаеш зарана, і тады для цябе гэта пасля надоўга, ледзь не на ўсё жыццё, гадоў на 10-20, для цябе гэта праблема, што у мяне там былі кніжкі, давайте не будзем на іх глядзець. Альбо варыянт, што ты быццам бы і адэкватна выпускаеш, але ў такіх дзіўных нейкіх абставінах, дзе яны падаюцца табе горш і менш значнымі насамрэч, чым кнігі гэтых людзей побач з тобой. І мне, мабыць, проста пашанцавала, што я, па-першае, не выпусціў кніжку раней, таму што тады так я бы глядзеў бы на яе так неяк. Я пазнаёміўся з кругам людзей, сярод якіх я свой, і то бок ты адчуваеш сябе не раптам новым свеце нейкіх там пісьменнікаў, паэтаў, а ты застаешся там, дзе быў, нягледзячы на наяўнасць чагосьці новага. Вось. І больш таго, гэта не нейкія левыя, лішнія, незразумелыя людзі гэта робяць для цябе, а гэта робяць людзі, якім ты верыш, якія для цябе прыемныя, якім ты можаш даверыць частку гэтай працы, якія могуць яе правільна узважыць, і таму ізноў жа, вось выхад гэтага, гэта выхад калектыўны, толькі ты не пакідаеш месца для таго, каб узнікнуць у нейкай рэдакцыі і на нейкай паперы, а ты застаешся часткай сябе, проста маеш якісьці дадатковы артефакт. Пра частку сябе. Я заўважыла, што ў кнізе, ось я яе пакажу, і заднік, няма, звычайна ў кнігах гэта традыцыйна змяшчаецца фота аўтара ці аўтаркі і хаця б кароткая некая кароткая біяграфія. У беларускіх кніжках я вось цяпер узгадваю паэтычныя кніжкі, можа быць, кароткая біяграфія не заўжды, але фотаздымак аўтара, мне падаецца, ёсць. Я не знайшла ні твайго фотаздымка, ні тваёй біяграфіі. Гэта было зроблена мэтанакіравана, ты не хацеў гэтага, ці проста пра гэта не падумаў, ці яно і не павінна, на твой погляд, там быць ні твая біяграфія, ні фота, таму што вершы самі за цябе гавораць усё.
Па-першае, я пра гэта не думаў. Па-другое, так, гэта навошта гэта патрэбна? Это я не ведаю тое ж самае, што вось глядзець які-нибудь анімацыйны фільм, вось цудоўны латвійскі фільм быў «Моя любимая вайна», пра тое, як латвійская ССР выйшла з ССР. Вось, і я не ведаю, як выглядае рэжысёр ці рэжысёрка гэтага творыка. Я не глядзеў біяграфічную даведку. Так і ў дадзеным выпадку яно адцягвае, яно робіць твор больш тады кантэкстуальным, прывязвае тады да пэўнай асобы. Ты ўжо хочаш не хочаш, ты пачынаеш чытаць ад аўтара. Тыпу гэта не творы цэльныя самі па сабе, а яны да некага прывязаны, да нейкіх абставін. І так, па сутнасці, яны прывязаны, яны вынікаюць з гэтага, але яны цэльныя, нельга іх рабіць каментарам. Гэта, між іншым, калі мы яшчэ складалі гэты зборнік, я думаў пісаць туды творыкі толькі пачынаючы з 22 лютага 2023 і заканчваючы наадварот 9 жніўня 2020. Гэта той перыяд, который напісаныя вершы. Так, выбіраць вось вершы менавіта з гэтага перыяду. Але калі я сказаў пра гэта Вальшыне, то яна адрэагавала на гэта як на якоюсь дурноце і сказала, што калі ты лічыш, што твае вершы ўсяго толькі каментары інфармацыйныя да рэальнасці, то ты не паважаеш ні сябе, ні свае вершы. Вось, і таму ізноў жа глядзець на вершык, на каментары да сябе, да аўтара, это таксама штосьці не тое, але ёсць яшчэ адна штука, тая як псеўданім, і размяшчаць свой фотаздымак і сваю біяграфію не зусім мэтазгодна, таму што гісторыя таго чалавека, які пісаў гэты вершы, яна нашмат большая і нашмат у іншы бок, чым моя біяграфічная даведка. Вось, то бок гэта тое ж самае Юлія Тимофеева, каму належыць маё імя. Вось, я не хачу прывязваць сваю творчасць да таго, што належыць, умоўна кажучы, іншы. Гэта прывязка да сям'і, да месца нараджэння, да школы, да ўсяго астатняга. Гэта як тыповая пасля банальна і ад нашага узурпатара і ад іншых славутых асоб. Мы ім далі ўсё, і вось яны зрабілі. То бок людзі пачынаюць тады забіраць сабе нечыя заслугі толькі таму, што ты быў на нейкім месцы, толькі таму, што ты насуперак гэтаму месцу штосьці зрабіў. Таму можна зусім без аўтарства выкідваць мае творыкі і ўсё, хай яны жывуць самі па сабе, або яны не мелі дачынення да гэтых вось асоб. Я зразумела, але то бок для цябе важна, напрыклад, называцца, можа быць, у будучыні не будзе узурпатара, ці будзе лепшая сітуацыя, которой ты выдаш яшчэ кніжкі, і гэта будзе таксама важна, і будуць твае біяграфіі, у якіх ты будаш называцца беларускім паэтам. Можа быць, хто ведае, можа быць, пераклады. Ўжо ёсць, я ведаю, што твае Валежна Морта перакладала так твае вершы, яны публікаваліся на англійскай мове. Вось, то бок, ці, напрыклад, калі цябе называць беларускі паэт, гэта будзе прывязкай да месца? Я ўсё гэтых таксама не вельмі разумею штук, дзяленняў. Вось зараз яны ў чымсьці патрэбны.
Але калі браць агульныя нармальныя умовы, то вось гэтыя абазначэнні каго-небудзь як якога-небудзь яны не зусім зразумелы, асабліва ўлічваючы вось гэтых спорных некаторых пісьменнікаў, таго ж самага Джойса, ён ірландскі, дакладна ірландскі, ці ён ўсё ж такі англійскі, ці ён увогуле не зразумела. Таму што вось узяць Лаўкрафта, які ўсё жыццё жыў у ЗША, ён англійскі, ён да мозгу касцей англійскі, ён чытаў на англійскім, які быў за 100 гадоў да яго нараджэння, за 100, за 200 гадоў. Ён верыў у тыя традыцыі, ён верыў у тыя нормы, нягледзячы на тое, што ён жыў быццам бы у ЗША. Для яго было важней вось менавіта гэта ягоныя продкі. Таму чалавек, асабліва пісьменнік, аўтар, і зноў жа, калі мы гаворым пра беларускі пісьменнік, ці рускі, ці польскі, то часцей за ўсё мы маем на ўвазе абставіны, у якіх ён вырас, мову і кантэкст, у якім ён піша умоўна. Вось. Але кантэкст гэта зноў жа тое, што ты чытаеш, тое, што ты глядзіш, тыя нормы, тыя каштоўнасці, якія ты раздзяляеш. Мне бліжэй, чым каштоўнасці шматлікіх беларускіх культурных дзеячаў, каштоўнасці японскіх культурных дзеячаў. Вось, таму давайте пісаць японскі. А ты лічыш, што вось, для японскай культуры ты ўплывала на той, напрыклад, як ты пішаш вершы? Не, я лічу толькі, што вось калі я адкрыў кніжку Дадзая Асамы, «Споведь непаўнавартаснага чалавека», то я вельмі здзівіўся, што вось чалавек жыў зусім у другім кутку света, у другі час, але ён не радней, нашмат радней. Ён мне настолькі радней, што я на руцэ набіў ту кніжку, вось як цэльная для мяне. А калі браць беларус... Якую кніжку? «Споведь непаўнавартаснага чалавека». А хто аўтар? Дадзай Асама. Зразумела. Я думаю, можа быць, ты прачытаў некалькі вершаў, і мы б тады пасля пагаварылі далей. Ёсць вершы з гэтай кнігі, которые ты вось зараз хацеў бы прачытаць? Не ведаю, настрой у цябе такі, асабліва, бо мне відавочна, у мяне ёсць любімыя вершы з гэтай кнігі, я вельмі люблю кароткія вершы, іх тут шмат, яны такія лаканічныя, і кожны, і яны такія настолькі трапныя, што насамрэч над трьома радкамі я магу яшчэ доўга думаць, вось так вось глядзець у акно, і гэты верш, ён усё яшчэ будзе цягнуцца, не толькі, мне падаецца, у маёй галаве, але проста цалкам целе і ў прасторы, у которой я знаходжуся. Вось. Але паколькі гэта гутарка з табой, не са мной, пра твае вершы, то я б хацела, каб ты сам выбраў некалькі вершаў, можа быць, кароткіх. Пачнем з якіхсьці кароткіх. Двухрадковікі крыху дадам. Это вось у водгуку, што пісала Вальчына, на добрыя словкі падабрала пра апантаннасць смехам і апантаннасць смерцю. Я бы дадаў бы да іх яшчэ апантаннасць спантаннасці. Вось, таму што менавіта на спантаннасці і будуецца большасць ува мне. Ты проста пастаянна перабіраеш у галаве ўсё, і раптам штосьці знаходзіш. І з гэтага, што знаходзіш, пры мінімальнай колькасці слоў робіш што-небудзь. Вось як прыклад тыповы, гэта найменшая колькасць слоў, гэта снегавік пацее смерцю. І зноў жа, мы ж разам былі на тым семінары, дзе Вальжа нам казала, што не трэба ніякіх як і быццам, таму што калі ты пачынаеш тлумачыць, гэта уявіць, як пачынае тлумачыць мастак на карціне, то нават не ўяўляецца. А некаторыя паэткі, празаікі спрабуюць тлумачыць у сваіх творах, і ад гэтага сам момант знойдзены, ён губляецца дзесьці.
Ну, я зачитаю, што мне першае патрапіцца. Ой. У магілах беларускіх пісьменнікаў ляжаць чалавечыя косткі, а дзе ляжаць самі пісьменнікі. Савецкая тайна. Вось, дарэчы, гэты верш, у мяне ёсць пытанне да гэтага верша, ну, ці звязана з гэтым вершам, бо я, калі чытаю гэты верш, ці чую ад цябе, я думаю пра пераемнасць. Я думаю пра... Я ўзгадваю сябе, і як я ўвогуле адчуваю такі разрыў, прабел, так, што і часам нават нібыта я вось да мяне не было. Ну, то бок, было дзесьці даўно, пасля нічога не было, ці было вельмі мала, і пасля з'явілася я, так? Такое нават, зноў жа, на Вальжыну спасылаючыся, калісьці яна пісала мне для некага рэкамендацыі ці водгука, што Ганна Комар піша так, нібыта да яе ніхто не пісаў пра гэта. Так? Вось ты адчуваеш пераемнасць у беларускай паэзіі? Ці адчуваеш ты, што за табою хтосьці ёсць? Ці адчуваеш ты іхнюю падтрымку? Ці ты, наадварот, адчуваеш там, не ведаю, пропасць, і туды сыходзіць энергія замест таго, каб, напрыклад, адтуль прыходзіць? Ці ёсць тыя, у каго ты вучыўся свядома ці несвядома? Вось такое. Падаецца, я шмат пра гэта кажу. Я вельмі за тое, мне нават нейкі верш падобны быў пра гэта, пра тое, што калі ты чытаеш чужыя вершы, то ты і будзеш пісаць чужыя вершы вельмі часта. А калі ты не чытаеш чужых вершаў, то большая верагоднасць, што ты зноў жа іх напішаш, бо ты не чытаў, што так ужо напісана. Вось поэтому выхада з гэтага няма, гэта закальцавана. Адзіны выхад — гэта быць максімальна шырокім, разнастайным і капацца, глядзець там, дзе ніхто не капаецца і не глядзіць. Перабіраць тое, што не перабіраюць. То бок не раўняцца, не прыпадабняцца, не пісаць у жанры тыпу, а рабіць тое, што ў цябе атрымліваецца. Тое, што ты знайшоў, тое і паказваць. І тое, што ты знайшоў, чым больш ты разнастайнага чытаеш, глядзіш, вучыш, ведаеш, тым больш верагоднасці таго, што яно будзе новым. Ну, то бок, як прыклад, мы возьмем, у нас ёсць кубік шасціграннік, і верагоднасць таго, што кожны раз будзе выпадаць новае, нізкая. А калі мы возьмем 20 такіх кубікаў, то верагоднасць таго, што кожны раз, як мы будзем кідаць 20, будзе цэлым новая циферка, яна ўсё меншая, меншая, меншая і меншая. Ну, это больше і больше і больше верагоднасць. Вось. Таму чым больш ты аб'ядноўваеш далёкага, тым больш верагоднасць, што ў цябе атрымаецца штосьці новае. І поэтому арыентавацца на такіх самых людзей, якія шукаюць новае, бачыць, як у іх это атрымліваецца, бачыць, як можна злучаць незлучальнае. Вось я менавіта таму проста неверагодна люблю Чайну Евеля. У яго аднойчы спыталі на інтэрв'ю пісаць чарговай кніжкі, ці збіраецца і наступную рабіць такой вар'яцкай, непадобнай ні да чога. Ён казаў: я не разумею пытання. Вы што, хочаце, каб я пісаў тое самае? Вось так у дадзеным выпадку. Я не хачу пісаць тое самае, што пісаў хтосьці іншы. Разумею. Ну, вось, напрыклад, я, калі чытала гэты верш твой, таксама думала пра расстраляных паэтаў, пра цэлыя пакаленні знішчаныя. І вось, можа быць, я, напэўна, пра гэтую перарванасць і кажу, так? Што перад тым, як я знайшла, што даведалася пра сучасных беларускіх паэтаў-паэтак, так?
а гэта адбылося са мной даволі позна. Мне ўжо гады 23, напэўна, было так. Да гэтага ясна, што я ведала тых, каго мы чыталі ў школе. Але ясна, што многа каго мы ў школе не чыталі, таму што так пра гэта я, напэўна, і кажу. Я думаю, напрыклад, ведаеш, ці былі б мы іншымі, і ці пісалі б мы па-іншаму, калі б у нас захоўвалася неперарыўна вось паэтычная традыцыя. Конечно. Потому что, мы збольшага, умоўна кажучы, правакатары. Вось у нас ёсць дзяржаўная літаратура, якая спадчынніца той літаратуры, дзе аморфныя душы пісьменнікаў ляжаць у трунах замест чалавечых костак. А мы спрабуем пісаць самі, а не пісаць як патрэбна. Калі б мы не спрабавалі пісаць, калі б у нас не было гэтага выбара, калі б мы жылі ў тым месцы, дзе вакол ёсць адэкватная літаратура і адкрытая, і даступная, і мы з ёй знаёмімся са школы, як з нармальнай чалавечай дзейнасцю, а не як з нейкай сакральшчынай, якую складана пераварваць, таму што яе падаюць незразумела як. То зразумела, што мы бы пісалі інакш, мы былі іншымі. Гэта той выпадак, калі мінус ператвараецца ў плюс. Любыя праблемкі, яны менавіта і прыводзяць да іх рэалізацыі, як да іх разгляду ў творыках. То бок творыкі бесканфліктныя, беспраблемныя літаратуры, увогуле нешта дзіўнае, незразумелае часцей за ўсё. Нават па сутнасці сузіранні прыроды гэта ўсё роўна пэўныя канфлікты ў сабе, пэўная спроба выйсці некуды далей за межы гэтага звычайна. Згодна. Замест люстэрка разбіў сабе твар. На шчасце. Каму цікава чытаць пра гвалт? Згвалтаваным. Яны хацелі б забыцца. Тым, хто гвалтуе, ім вельмі сорамна. А больш нікога не застаецца. Можна я таксама адразу па хадзе да гэтага другога верша мне таксама зачапіла. Бачыш, сапраўды такія для мяне гэта, калі б нам трэба было катэгарызаваць твои вершы, я б іх аднесла да філасофскіх. Потому што яны мяне выклікаюць такі вось філасофстванне. Я пачынаю думаць, а ці сорамна тым, хто гвалтуе? Вось маё такое пытанне, ўзнікае, калі я чытаю верш. А ці сорамна ім? Як так сказаць? Яны не адчуваюць гэта як свядомы сорам, але менавіта вось гэтыя вось людзі, якія гвалтуюць, яны супраць таго, каб пра гвалт пісалі, каб пра гвалт гаварылі і гэтак далей. Можа, у іх гэта іх раздражняе. Можа, такім чынам яны перастаюць быць для сябе нармальнымі. Можа, гэта проста ім праціўна тое, што хтосьці лічыць, што яны ненармальныя, што гэта кепска. Але па сутнасці гэта такі ж самы, той самы можна аб'яднаць у сорам, не ў той сорам, который пра сумленне, а той сорам, который сорам. Который вось ты робіш пастаянна штосьці, для сябе гэта норма. Але калі заўважыў хтосьці іншы, як ты это робіш, для цябе гэта ўжо штосьці, прабачце. Да. Цікава, тут ты лічыш, што пра гвалт трэба гаварыць, так? І я тут часта у рамках я размаўляю калі з людзьмі, і цяпер, калі я пішу доктарскую, так, закранаецца тэма рэтраўматызацыі, і нават, і гаворыцца пра тое, што часам, калі, скажем, маўчаць, больш бяспечна, чым гаварыць, альбо менш траўматычна, чым гаварыць, так? Часам, калі ты пачынаеш гаварыць пра гвалт,
то робіш толькі горш, напрыклад, сабе, бо гэта рэтраўматызацыя, так, ці такое. Але я, канешне, ўсё адно пакуль што прынамсі я прытрымліваюся таго, што нават калі цяжка гаварыць пра гвалт, а пра гэта трэба гаварыць. Ты таксама гаворыш у сваёй кнізе пра гвалт. Ну, я там адчуваю шмат. І некаторыя сітуацыі, некаторых вершах ты апісваеш гэта як відавочны гвалт нават. А некаторыя вершы насчытваецца, і гэты гвалт абсалютна рознага кшталту, не толькі там фізічны, гэта і такі схаваны, гэты паўсядзённы такі гвалт сістэмны і гэтак далей. Так ты пра гэта гаворыш, і ты лічыш, што пра гэта трэба гаварыць, пра гвалт? Я лічу, што, па-першае, калі ты можаш гаварыць наогул, то ты гаворыш все. Гэта твой такі нейкі абавязак. Ты для гэтага вучыўся гаварыць, для таго, каб мець, ну, у цябе ёсць магчымасць зрабіць тое, што не можуць быць іншыя. Поэтому, ну, перадавай, як хочаш, складвай слоўкі так, каб людзі пачулі. Асабліва пра гвалт дадатковы. Часам, вось, я недавно пісаў, узгадываў фільм у сваёй суполцы, які на расійскай мове ідзе як выплюваная жертва. Там просто кансістэнцыя гвалту. На працягу гадзін, крыху больш. І я лічу, што такія творыкі, яны павінны перыядычна ўзнікаць заўсёды, пакуль яно ёсць. Просто адна справа, яшчэ калі ты вось так вось ускосна гаворыш, і людзі могуць закрыць вочы, пабачыць, што гэта не пра мяне, а патрэбна часам просто ўзяць за закрыўку і ткнуць носам вот ён. І ты цэлую гадзіну вот просто спрабуеш дыхаць гэтым, которое ёсць кожны дзень, которое паўтараецца зноў, которое нікуды не дзяецца. І просто кожнае гэта не дзяецца, оно пачынаецца з аднаго заплюшчвання вачэй. То бок сёння ты, ну, не ведаю, спакойна даеш дзіцяці падзатыльніка, а заўтра ў Іране страляюць жанчыну за тое, што яна не апранула хіджаб. Гэта тое самае. Просто вось яшчэ раней я больш талерантна ставіўся да чалавечых памылак, да таго, што вось гэта вось лінія, яна можа размывацца ў спрыманні. Зараз я не могу так ставіцца, зараз для мяне просто неўспрымальна, як вялікі чалавек, напрыклад, вот, который ходзіць на працу, зарабляе грошы і так далей. Як ён можа прыйсці і крычаць банальна на малое дзіця, якое нічога не можа хадзіць на працу, якого нічога не мае кіра для яго. Это дзіка, это тупо, это зло. І з вот гэтага вот неўспрымання вот гэтага зла і пачынаецца спакойнае неўспрыманне вайны, пра якой ты спакойна можаш кідаць ракету на радзільню. А ў чым розніца? Калі ты можаш спакойна пнуць сваю 4гадовую дачку, напрыклад, у вугал нагой, якая табе розніца, што там з іншымі дзецьмі? Да, я з тобой згодна. Да, я таксама не падзяляю гвалт, наадварот, я цалкам згодная з табой. Раскажы, калі ласка, як увогуле вялася праца над кнігай. Я ведаю, па-першае, што... Але гэта два розныя пытанні. Я ведаю, што калісьці ты рыхтаваў кнігу прозы. Скажы, калі ласка, чаму яна не выйшла і ці табе, можа быць, нават ты лічыш, што лепш, што кніга паэзіі выйшла першай? Ці пішаш ты яшчэ прозу? Спрабуй здагадацца, чаму не выйшла так кніга прозы. Таму што спачатку я крыху прытупіў працу на цэлы год, вось, а тады, калі я ўсё ж такі вярнуўся да
мовна кажучы, рэдагаваў перад рэдакцыяй гэта ўсё, раптам пачалася немагчымасць выдаць кнігазборам вось гэту вось кнігу. Яна зараз вісіць, і я зараз даслаў рэдактарцы яе пераглядзець, і тады буду пытаць, напрыклад, у Логвінава, ён яшчэ жывы, як ці магчыма ў іх гэта зрабіць у гэтым ці ў наступным годзе. Зразумела. Твая кніга «Выпадак» выйшла ў выдавецтве «Скарына Прэс» у Лондоне. Ці для цябе мае значэнне ўвогуле, дзе б яна выйшла і ў якім выдавецтве? Ну, па-першае, з гэтай кнігай і з паэзіяй наогул я яшчэ у мінулым красавіку, здаецца, казаў пра тое, што я радуюся, што мне ў Беларусі пакуль няма кніг, таму што я вельмі не хацеў бы, каб яны падабаліся некаторым людзям. Таму што ёсць катэгорыя людзей, якія не раздзяляюць, на маю думку, мае базавыя каштоўнасці, але яны раптам могуць любіць добрыя творыкі, добрую музыку, добрыя фільмы. І проста гэта неяк так дзіка, што вось тое, што ты пішаш жывым, любіць мёртвае. Вось гэтыя вось мёртвыя пальцы праводзяць па тваіх старонках, па тваіх жывых літарах, праводзяць па табе, бачаць у гэтым штосьці, што ты ніколі не ўкладаў, пасля пад твае падсоеўскую кукушку павядуць людзей на вайну. Топ. Вось, таму гэта адна з прычын. Па-другое, вельмі шмат людзей, маіх людзей, зараз за мяжой, і таму хацелася б ось звязаць сябе з імі неяк крыху. Таму што дасюль усё роўна штосьці дойдзе, а туды не дойдзе нічога. А па-трэцяе, раптоўна Лондон — гэта наогул шакалона. Лондон, па-першае, для М'евеля гэта у яго кожная кніга, па сутнасці, гэта ода Лондона. Нягледзячы на тое, ёсць там Лондон ці няма, то ўсё роўна ідзе туды. Таму што Лондон — гэта віктарыанскі чароўны час. Гэта дзіўны, неверагодна дурны час, якога проста, па ідэі, калі глядзіш лагічна, яго не можа існаваць. Ён не павінен быў быць зусім. Таму што гэта вось пераходны момант, у якім адначасова Карл Маркс і Энгельс ужо напісалі якісь свае маніфесты. Дарвін адкрыў сваю тэорыю. Але ў нас каралева, у нас людзі, якія вераць, што якісь слаі і касты людзей, у нас смог і механічныя гадзіннікі. І гэта ўсё напярэдадні такіх грандыёзных адначасовых катастроф і адкрыццяў, што это проста неверагоднае месца, но ідзе успрымаецца мной як казачнае проста. І менавіта таму, як казачнае, яно стварыла цэлыя напрамкі ў фантастычнай літаратуры. Просто эпоха ў адной краіне стварыла міжнародныя напрамкі ў літаратуры. Гэта той самы стымпанк, дзе свет, скажем так, у якім нарадзіўся той самы Рубін, якога я пасля сабе ўзяў за псеўданім. Это была чароўная гульня ў свеце стымпанка. Ён мог быць толькі там, і ён, як вынік таго света, як працяг таго света, такіх кантрастаў таго, што не можа случацца разам, як тэхналогія і магія, як хрысціянства і сатанізм. Хаця, між іншым, хрысціянства і сатанізм шмат лепш злучаюцца, чым праваслаўе і хрысціянства сённяшняе расейскае.
Зразумела. Ну, спадзяюся, што ў цябе атрымаецца і трапіць калісьці ў Лондан аднойчы і цікава будзе, ці ты адчуеш дагэтуль тут сумесь, вось гэта сумяшчэнне несумяшальнага. Дима, я хочу тебя попросить прачытаць верш нумар 42, бо я хацела б зноў жа ён мяне выклікаў такія вось развагі, я б хацела з тобой пра гэта пагутарыць. Мои дзеці нікога не заб'юць. У мяне не будзе дзяцей, толькі тэксты, з якіх вырастуць людзі, якія нікога не заб'юць. Дзякуй. І вось у меня пытанне ўзнікла такое, ці нясем мы адказнасць за свае творы і за тое, як яны інтэрпрэтуюцца і часам выкарыстоўваюцца. Бо, напрыклад, ведаеш, і цяпер мы гаворым, вось ускрываюцца, мы бярэм пісьменнікаў, там, ці творы, якія лічыліся канонамі, і пісьменнікі, которые там недатыкальнымі такімі лічыліся, ці лічацца яшчэ некаторымі, і мы знаходзім, напрыклад, у іх там каланіяльныя розныя такія імперскія рэчы, там, ці рэчы, которые супярэчаць зноў жа нашым каштоўнасцям і гуманістычным каштоўнасцям яшчэ, ці яны там, напрыклад, сексісцкія, там, расісцкія і гэтак далей, так? Але гэта ўжо інтэрпрэтуецца намі ў іншы час, допустим, вельмі часта, так? Калі там... Вось ці лічыш ты, што ты несеш ці лічыш ты, што ты нясеш адказнасць за тое, як будуць інтэрпрэтавацца твае вершы іншымі? Цяпер? Я супраць інтэрпрэтацыі, тлумачэнняў і гэтак далей. Вось у нас напісаны канкрэтны тэкст. Навошта яго тлумачыць, навошта ім штосьці шукаць слоў, якіх няма? Калі трэба было дадаць слоўкаў, якіх няма, я б дадаў момант напісання. У нас, напрыклад, 3 слоўкі і ўсё, і хопіць. Все адно кожны чалавек будзе сваё бачыць. Залежна ад свайго светапогляду, ад сваіх там... Ну, ад свайго светапогляду, ад свайго досведу. Все адно кожны чалавек будзе бачыць. І я гэта і маю на ўвазе пад інтэрпрэтацыяй. Так. Але тут, глядзі, зноў жа, мы не адказваем за тое, кім стаў іншы чалавек да таго, як пазнаёміўся з нашай творчасцю. Вось, то бок, калі ён да таго, як ён гэта сустрэў, стаў такім, што ён чытае гэта якасці незразумелым чынам, то, ну, якую адказнасць несем за гэта мы? Таму што рыхтаваць можна настолькі ўсё і настолькі па-рознаму, і я, праўда, не бачу ў гэтым, ну, ізноў жа, сэнса, і ўспрымаць усё можна настолькі па-рознаму і банальна. Вось цудоўны прыклад, мабыць, і на тэматыку зборніка. Гэта як творыкі, якія чытаюць перад смерцю самагубцы, ці ставяць трэкі музычныя, і пасля бягуць такія чароўныя разумныя людзі, якія кажуць, трэба гэта забараніць. Пасля гэтага людзі завяршаюць жыццё. Але не. Людзі проста знаходзяцца ў такім стане, што ім падабаюцца гэтыя творыкі. З-за гэта наадварот. То бок, калі людзі даходзяць, умоўна кажучы, да твайго зборніка, то, значыць, яны даходзяць у такі, і што яны ім падабаецца. Значыць, яны даходзяць у такім стане, што ён ім спадабаецца, што ён іх зробіць, ён іх зменіць у пэўны бок. Канешне, бываюць, ну, такія, як Вагнер, Гітлер, але, ну, гэта бывае, гэта выпадковасць. У цэлым, калі ты нясеш пэўны пасыл, то ты адказваеш за гэты пасыл. Калі ты нясеш пэўную эмацыйную афарбоўку ў сваіх творах, то, ну, у цябе адзіная магчымасць это спадзявацца, што яе і будуць чытаць, таму што інакш так, інакш любы твор пра той самы гвалт можна расцэньваць як прапаганду гвалту, чым па сутнасці у нас займаюцца нашы міністэрствы.
Скажы, калі ласка, а ці вось, напрыклад, ты лічыш, што ёсць, што некая пэўная літаратура, допустим, асабліва патрэбная цяпер у гэты вось я сама ўвогуле даволі моцна засяроджана на цяперашнім моманце. Я пішу пра цяпер, тут і цяпер, скажем, для мяне важна, так? І а ці лічыш ты, што ёсць пэўная літаратура, которая цяпер асабліва патрэбная у Беларусі, беларусам і беларускам, так бы? Не. Я той зноў жа адсылаю да таго, як у нас часам нам рэдакцыю пісалі аўтары і пыталі, а што вы хочаце, каб мы напісалі? Мы не хочам, давайте напішыце што-нибудь, што мы вау, штосьці новае. Дакладна так і тут у любых абставінах, пры любых акалічнасцях дастаткова пісаць жывое, што адпавядае табе. І калі яно адпавядае, адгукаецца табе, то мы ўсе унікальныя, але не настолькі, каб гэта не адгукалася каму-нибудь іншаму. І вяртаючыся ўсё яшчэ да мінулага пытання, той самы прыклад мой любімы Говард Філіпс Лаўкрафт, расіст, сексіст, ксенафоб, які казаў, што Гітлер клоун, Гітлер дробязь, хрень, Гітлер. Але ён з гэтага пісаў тое, што пасля стварыла столькі літаратуры, якая не мае ніякага дачынення ні да расізму, ні да сексізму, ні да ксенафобіі. Таму што я тут праблема ў тым, на чым гэтыя погляды асноўваліся. І вось гэта на чым яны асноўваліся і з'яўлялася цэнтрам яго творчасці, а не дробныя прыкметы паверх. То бок ён лічыў наогул, што чалавек — это просто дробязь у вялізным свеце. Чалавек просто кропка у свеце часу, у свеце бесчасця, скажем так, у безмежжа гэта. І таму, калі ты лічыш чалавека ўсё кропкай, то пра які расізм можна размаўляць, калі для сябе ўсё чалавецтва гэта такая дробязь у свеце часу. Поэтому, зноў жа, калі узнікаюць інтэрпрэтацыі такія, як негатыўныя да пэўных рэчаў, патрэбна глянуць прычыны. Чаму чалавек раптам узяў і напісаў верш ці кнігу, дзе ён абараняе Савецкі Саюз і Сталіна? Што ён гэтым казаў? Можа, ён і не пра Сталіна пісаў наогул? Можа, гэта проста вынік якосьці іншай далёкага капання? Гэта вельмі спрэчная такая тэма. Думаю, што ў нас няма ні падрыхтоўкі, у мяне няма падрыхтоўкі, ні дастаткова часу, каб пра гэта гутарыць. І таму, можа быць, ты прачытаеш яшчэ адзін ці некалькі вершаў, і пасля пасля раскажаш яшчэ трошкі пра як вялася праца над кнігай. Пасля першага снегу першыя рукавічкі дзіцячыя, часцей дзявочыя, часцей правыя. Прынясу табе, засушым між старонак кнігі мае 90, каб праз гады ўспомніць чужое невядомае маленства, каб праз гады ўспомніць, як я пісаў ты. Пялёстак ляці, там, куды мне не прайсці, ляці, як у смех караблі, жмені сырой зямлі, на поўнач ляціць і ўноч, праз слабасць ляці моц, няхай там хоць страшны суд, не заставайся тут. Моўчкі даелі, што было, моўчкі даелі, бо было, моўчкі даелі, што знайшлі, моўчкі даелі, бо знайшлі, моўчкі даелі, моўчкі, бо моўчкі. Што ён набірае там на тэлефоне? Дзякуй. Можна тады пытанне, у цябе вершы пранумараваны, то бок іх няма назваў, іх ёсць нумары. Што гэта, чаму? Таму што это адзін верш.
Расскажи. Магчыма, ты таксама памятаеш з семінара. У нас была размова пра гэта з Вальжынай. Я казаў, што паэт, па сутнасці, усё жыццё піша адзін верш. М. Вось. Бок любы наступны верш — это працяг папярэдніх, таму што ён часова працягвае, і ты ўжо арыентуешся на тое, што было. Ты не можаш пісаць наступны верш і забыцца ў галаве тое, што ты пісаў. Нават калі ты забыўся, ты падсвядома гэта працягваеш. Працягваюцца тэмы, працягваецца ўжо твая мова асобная. Вершы ствараюць твою мову, то бок тое, што трамвай у мяне, гэта не трамвай у якім-небудзь іншым зборніку какой-нибудь іншай кнігі, какого-нибудь іншага аўтара. І таму гэта адзін верш. Плюс ён сабраны як Франкенштейн, як адзін верш. Я рэзаў аркушы на кавалачкі, записываў першыя радкі, і пасля доўга глядзеў, як гэта скласці, каб яно чыталася як, мовна кажучы, музычны твор. Каб ішла эмацыйная лінія, эмацыйная хваля, каб вершы, якія ствараюць надрыў, стваралі яшчэ дадатковы надрыў у параўнанні, каб спакой адразу змяжаўся на штосьці патрэбнае. Плюс ён часта тэматычна ідзе як асацыяцыя, і падаецца, што быццам, хтось напісаў верш, пасля паглядзеў, о, слово какое, давайте напішам і наступны, там, кава і кава, далей ідзе, і нармальна. Хаця гэта зусім розныя вершы, зусім розных часоў, якія складзены так, каб стварыць адну карцінку. Гэта як, вось ведаеш, калаж з фотаздымкаў. Вось ты здымаеш мноства фотаздымкаў, а пасля з гэтага ты спрабуеш зрабіць адзін фотаздымак. І расстаўляеш іх зусім па-рознаму, як яны лепш выглядаюць. Так і тут. І я наогул яшчэ нават хацеў пакінуць першапачаткова 3 пустыя старонкі. Там на пэўных месцах, дзе рвецца струна, умоўна кажучы. Вось, але прайшлі. Што тлумачыць, зноў ж паказваць людзі. Людзі зразумеюць, людзі прачытаюць самі. Так, я ўпэўненая, што людзі прачытаюць, і гэта счытваецца, і напружанне, і ўсё гэта. А працэс рэдактуры, скажы, якім ён быў для цябе, ці ён быў карысным? Ці змяніліся моцна вершы ў працэсе рэдактуры? Ён быў своечасовым, і зноў жа я вельмі быў рады, што я раней нідзе не захацеў ні для чаго выпускаць якіясьці зборнікі, таму што мне патрэбна была дадзеная рэдактура, мне патрэбна была дадзеная карэктарка. Таму што, да, з карэктурай таксама пытанне пастаянна, асабліва з вершамі, калі людзі пачынаюць даказваць тое, што яны ведаюць беларускую мову, а ты не ведаеш, хаця гэта твой твор, ты пішаш на сваёй мове, без розніцы, якая ў вас беларуская, мая такая, що там штосьці аўталаўка паехаў. З рэдактурай ізноў важна мова, на якой ты размаўляеш з людзьмі. З аднымі людзьмі ты размаўляеш так, што тебе прыходзіцца даказваць патрэбу ў кожным слове на ягоным месцы. З другімі людзьмі ты размаўляеш так, што табе адхерачваюць 90% верша, ты разумееш, што да, вот яно так павінна быць. Вот цяпер ён цэлы. Таму што ізноў жа вершу нечым бліжэй, чым да прозы, да скульптуры. Калі яго патрэбна адкалваць лішнія кавалкі пастаянна, а ты не хочаш, вось гэты каменьчык мне падабаецца. Вот я хорошы каменьчык узяў, навошта яго яшчэ скабліць? Тебе не цікава, што там нос павінен быць на гэтым твары, ці не павінен, але ён глядзіш, разумееш, што не хапае гэтага носа.
І гэты твар ніхто не ўбачыць, пакуль ты не скінеш лішнія кавалкі камень. І в сутнасці я даслаў выбраныя сабой верш на запомны перыяд. Пасля даслаў яшчэ дадаткова за яшчэ адзін год. Вальжына выбрала вершы альбо фрагмент вершу, якія на яе думку цэльныя. Вось я яшчэ раз пераглядзеў гэта ўсё, і на аснове таго, што атрымалася, паспрабаваў гэта склеіць. То бок ёсць такая штука, як ты дасылаеш нізку ў часопіс, табе патрэбна, каб эта нізка была такая, якая ёсць, таму што ты ўжо яе склаў, у яе ўжо ёсць структура. І калі пасля ты без папярэджання прыдумляюць новую назву і нават не пабачаюцца і кажуць, нормально. Это штосьці неправільна. А калі у цябе яшчэ няма зборніка, няма структуры, няма нічога, то ты спакойна можаш менавіта працаваць з абердагаваным. Табе нашмат прасцей, таму што ты тады ўжо з гэтага, што атрымалася, ты робіш структурку. І тое, што у вершах магчыма для цябе не такое роднае, як ты хацеў бы. Таму што ты хацеў бы вось тут патлумачыць, вось тут ты хацеў бы дадаць вось гэтыя вось. З гэтых вось хацеў бы ты ўсё роўна звязваеш, проста счапляеш з тым, што будзе далей. Ты счапляеш адно цэльнае, і дзякуючы гэтаму ты па сутнасці сваіх фрагменту, то бок ты ператвараеш усе, кожны верш, ты ператвараеш адразу ў фрагмент. Яны ўжо не цэльныя, нават тыя, которые цэлыя дашлі. Для таго, каб скласці вось гэтую карцінку. Як ізноў жа, калі мы робім калаж, то уяві, што палову фотаздымкаў яны пастрыжаны, таму што там ці лішняе што-небудзь. Тое, што вось калі ты ж фатаграфуеш, ты робіш рамку, умоўна кажучы. Але часам ты ў гэту рамку ўпіхваеш тое, што павінна быць за межамі гэтай рамкі. Яно, калі яшчэ ў гэтым фотаздымку яшчэ ўвесці рамку, то атрымаецца іншы фотаздымк зусім. І вось гэтых вось іншых кавалачкаў ты робіш новы калаж, і вось у мяне атрымалася вось так у выніку. Пасля гэтага так я зноў жа даслаў, мы парадаваліся, я даслаў карэктарцы, яна за дзень это ўсё таксама паглядзела, таксама парадавалася. Пасля гэтага я прапанаваў варыянт тое, што прыкладна бачу для вокладкі ілюстратару, і ён з першага раза даслаў амаль гэту вокладку, толькі там за снегавіком былі домікі вясковыя. За снегавіком вясковыя домікі вось тут. Так. І Вальжына сказала, што неяк дзіўна, што там вясковыя домікі, калі цябе зборнік гарадскі. Я прапанаваў тады варыянт дадаць менавіта такі здаровы шматпавярховы, які можна было б яшчэ дыму туды напіхаць. І мне падаецца, яно так сапраўды аб'ёмней, таму што гэтыя дамы над снегавіком так навісаюць, а яшчэ вельмі цудоўна, калі быццам бы мінімалістычная чорна-белая вокладка, але падаецца, што вокны свецяцца. Это правда. Так. І аб'ёмны малюнак я пра вокладку таксама. Ну, ты ўжо расказаў тое, што я хацела запытаць. Так, чыя была гэта ідэя? Ты ж расказаў, што твоя. Ну, я толькі аснову скажу, я не вінавата, проста мяне пачуў ілюстратар. Пра гэта я ось і кажу, што гэта цудоўна, і ты не адчуваеш сябе ні на нейкім іншым месцы, калі ты робіш эту справу з людзьмі, якія цябе чуюць. То бок сукупнасць галасоў, узаемаразуменне, яно пазбаўляе гэтых усялякіх лішніх сіндромаў, яно пазбаўляе перашкод. Ты разумееш, што ты знаходзішся на сваім месцы, таму што на гэтым месцы цябе разумеюць. Цябе чуюць з аднаго слова, як павінны былі б чуць самыя блізкія сябры, а цябе чуюць проста кола, вялікае кола народу.
людзей, якія з табой працуюць, людзей, якія цябе амаль не ведаюць часам, людзей, якія вось працуюць у Нью-Йорку і выкладаюць паэзію. Так, разумею. Добра, у нас уже заканчивается час, хотя мы можем, безумоўна, мы с тобой бясконца можем гаварыць. Мы яшчэ шмат пра што не пагаварылі, і пра святло і паветра і месца і час не пагаварылі, пра іншае, але я думаю, што можна яшчэ рабіць такія гутаркі. Але ну, давай завершым все ж таки тваімі вершамі. Прачытай некалькі вершаў, і мы на гэтым будзем завяршаць. Праз нашу вёску ніколі не ходзіць аўтобус. Толькі ў сераду. Толькі ў 12:30. Толькі адтуль. Праз нашу вёску ніколі не лятуць самалёты. Толькі даўно. Толькі тады. Толькі адсюль. Кожную сераду аднавокі дом на рагу бачыць аўтобус. Дом на костках дома, які бачыў самалёт. Чым тут ёсць гісторыйка. Это сапраўдны дом, яго можна сфотаграфаваць. І справа ў тым, што ў канцы Другой сусветнай вайны, калі немцы адступалі, вось ляцелі самалёты над вёскай, і куча хлопцаў пабегла радавацца, што вось нашы лятуць, скочылі на дах дома, пачалі махаць сцягам, ну і ім скінулі падарунак. Адзін з маіх любімых вершаў, які ёсць некалькі там вершаў, якія я вельмі здзівіўся, што яны патрапілі. Ну, гэта зборнік, таму што яны нейкія крыху іншыя, на маю думку. Але ізноў жа маё ўспрыманне, это толькі маё ўспрыманне. Вось, і таму вельмі я задаволены тым, што можна каму-небудзь спіхнуць на каго-небудзь эту пагрэшнасць на сваё ўспрыманне. Муха села на мою руку, муха залезла под мою скуру, муха поползла по моих венах, муха забилася, у моем сердце не бейся, муха, я дам тебе солнце, не бейся, муха, я дам тебе солнце, оно подсмажить, прозрыстые крыльцы ты больше докладно, не будешь биться, муха села, на мою вока муха зарабилася, моим светом я бачу муху, и только муху мои повеки, яе зловили, трымайте муху, мои повеки трымайте моцно, яе свободу нехай утопится, у слязинцы одной соленой, як злое мора муха села, на мои думки муха з'ела, мою приватность муха помнить, что я не помню, муха бьется в моем сердце. Дарэчы, верш самы для мяне, напэўна, дзіўны, сапраўды для мяне ён якраз такі і выбіваўся. І я думала пра гэты фільм з дзяцінства майго, так і называўся «Муха». Я не ведаю, ці ў цябе калі я была маленькая, быў гэты фільм «Жахаў муха». Жудасны абсалютна. А я чытаў там акурат вось муха пранікае чалавека, ён робіцца гэтай мухай, і я, напэўна, не магу аб'ектыўна чытаць гэты верш, я магу толькі чытаць гэты верш праз аб'ектыў гэтага фільма, які мне відавочна забаранялі глядзець, і в прынцыпе добра, але ўсё адно адным вокам глядзела. Ну вось такое, да. Ну што, і можа быць тады апошні верш на сёння. Апошні травы. Не. Давай апошні верш будзе не са зборніка, хлопец. Трэба ж, каб людзі паверылі, што ў мяне яшчэ ёсць вершы. Давай. Щось піхнуць, гаворыць, тут выбіраў. Давай. Калі мы паляцім у неба, ад краю да неба краю, я скажу тебе только 3 слова. Не паміраюць трамваі. Памятаю гэты верш. Дзякуй, Дзіма, дзякуй табе за твою кнігу. Дзякуй за тое, што ты пішаш. Мяне асабіста вельмі грэе, што ты працягваеш пісаць.
што ў цябе што ёсць гэтыя вершы, і я спадзяюся, будуць яшчэ, што адсутнасць святла і паветра цябе не спыняюць. Не хапае паветра за лесам там. Я Да. кожны дзень 5 кіламетраў па паветру туды і 5 кіламетраў назад. Так што здорава. Паветра табе хапае. Так, дзякуй табе за гутарку таксама. Спадзяюся, яшчэ паговорым. Абавязкова. І да пабачэння нашым гледачам. І любоў пераможа. Пераможа.